Каму Лукашенко прадае зброю, пра што ён просіць сваіх новых партнёраў, а таксама які важны дакумент прынялі беларускія ўлады і што не так з гучнай заявай пра грошы і зарплаты. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Гэтымі днямі Лукашенко замаслівае высокіх алжырскіх чыноўнікаў. Ён правёў сустрэчы са спікерам мясцовага парламента і прэм'ер-міністрам. Ім Лукашенко паабяцаў любыя беларускія тэхналогіі, не удакладняючы, праўда, у якой сферы, а таксама падзяліўся сваёй няхітрай мудрасцю. Один момент вы должны учитывать, так же, как и мы, что деньги сегодня, а завтра тем более, ничего не значит. Вы видите, что происходит. Жуткая инфляция по основным резервным валютам в мире, поэтому наша жизнь подталкивает к тому, чтобы инвестировать, вкладывать эти деньги в конкретные проекты. Цікава таксама, што Лукашенко фактычна просіць: давайте ўсё павырашаем як мага хутчэй. Надо торопиться, надо спешить. Ни в коем случае нельзя медлить. Время такое. Затым адбылася сустрэча Лукашэнкі з прэзідэнтам Алжыра Абдэльмаджыдам Тэбунам, але ж галоўная яе частка прайшла за закрытымі дзвярыма. І што яму абяцаў Лукашенко, беларусам вырашылі не паказваць. Прычым без прэсы прайшлі і перамовы ў шырокім коле, то бок ужо з удзелам беларускіх і алжырскіх чыноўнікаў. Прычым на фота бачна, што Лукашенко прывёз вялікую дэлегацыю. У Алжыр прыехалі беларускія міністры сельскай гаспадаркі, аховы здароўя, адукацыі і не толькі. Але ж, як гэта часта бывае, Лукашенко пасля сам прагаварыўся пра некаторыя важныя тэмы перамоваў. Па яго словах, з алжырскімі ўладамі абмяркоўваўся гандаль не толькі сельскагаспадарчай тэхнікай, але і прадукцыяй ваенна-прамысловага комплексу Беларусі. Бязлітасная карма. Дызайнерка, якая стварала стыкеры ў падтрымку рэпрэсій і амапу, памерла ў 39 гадоў. Ганна Перарослая працавала ў IT-сферы, але ў 20-м годзе, у адрозненне ад большасці сваіх калег, падтрымала не народ, а ўладу і сілавікоў. Яна стварала праўладныя стыкеры для тэлеграма, ездзіла на аўтапрабегі ў падтрымку Лукашэнкі, а ў 22-м годзе выказвалася за вайну. Цяпер жа стала вядома, што Ганны не стала. Прычынай смерці маладой жанчыны называюць анкалогію. Эканоміка па-лукашэнкаўску. На БТ беларусаў пераконваюць, што яны зарабляюць больш за еўрапейцаў. Прычым займаецца гэтым не абы хто, загадчыца кафедры эканамічнага факультэта БДУ Кацярына Гаспадарык. Когда мы сравниваем средний уровень жителя Республики Беларусь и даже того же среднеевропейского, и наша зарплата, которую мы среднюю получаем, она по идее гораздо выше, потому что часть средств, это приблизительно 1/3, за нас платит работодатель. Это и взносы в пенсионный фонд формирования нашей будущей пенсии и выплат, это и медицинское страхование, в то время как европеец, обычно получив заработную плату на руки, он из своих средств выделяет и, естественно, рассчитывает, какую страховку приобрести медицинскую. Кроме того, на автомобиль страховки также очень дорогие. Ну и, соответственно, думает о том, как сделать отчисление в пенсионный фонд, какая программа его устраивает. Логіка у яе наступная. Так, у Беларусі зарплаты меншыя, але ж, маўляў, беларусы плацяць і меншыя падаткі, а таксама маюць меншыя цэны ў крамах. Вось толькі тут прапагандысты пайшлі на хітрую маніпуляцыю, бо часткова іх заявы праўдзівыя, але ж толькі часткова. Справа ў тым, што беларус са сваёй зарплаты плаціць не 13% падаткаў, а нашмат больш. Проста вялікую частку, як той жа ФСЗН, вылічвае і плаціць адразу працадаўца. Калі ж усё сплюсаваць, то беларус аддае на падаткі і ўнёскі 48% ад свайго доходу. Для параўнання, паляк аддае 31,5%, латыш 54%, а літовец 41%. Тым часам урад Беларусі прыняў праграму па рынку працы на бліжэйшыя 5 гадоў. Пастанову ўжо падпісаў прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын, і вось што ў гэтым дакуменце ёсць важнага. Цяпер улады афіцыйна прапісалі, што развіццё Беларусі ўключае ў сябе прыцягненне працоўных мігрантаў. Дарэчы, іх лічба ў нашай краіне і так імкліва расце. Як заўважыў партал «Зеркало», ў 24-м годзе ў Беларусі працавалі 33 тысячы працоўных мігрантаў, што ў 2,5 разы больш, чым у 2023. А вось ужо ў красавіку 25-го года тэлеканал АНТ паведаміў, што ў Беларусі працуюць 60 тысяч замежнікаў, прычым больш за палову з іх гэта грамадзяне Туркменістана і Узбекістана.
Загадкавы маньяк і выкраданне дзяцей пад Мінскам. Стаў вядомы нечаканы фінал гучнай гісторыі. Днямі жыхарка Бараўлянаў заявіла, што нібы стала сведкай спробы выкрадання дзяцей. Яна расказала, што ўвечары заўважыла мужчыну, які прыехаў на машыне да дзіцячай пляцоўкі і накіраваўся да дзвюх яе дачок. Жанчына падумала, што ён хоча забраць малых. Нешта крыкнула яму і папярэдзіла, што будзе здымаць на відэа і выкладзе яго ў інтэрнэт. Акрамя таго, жанчына сцвярджала, што напісала заяву ў міліцыю, і цяпер гэта гісторыя атрымала працяг. Міліцыя хутка адшукала таго меркаванага маньяка, і высветлілася, што мужчына ні ў чым не вінаваты. Ён проста прыехаў за сваёй дачкой і спачатку падышоў да іншых малых, але зразумеўшы, што памыліўся, спакойна развярнуўся і пайшоў назад. У выніку праблемы пачаліся ў жанчыны, якая стварыла паніку пра маньяка. Спачатку сілавікі прыгразілі ёй адказнасцю. Маўляў, стварыла хайповы кантэнт і распаўсюдзіла інфармацыю, якая не адпавядае рэчаіснасці. І ўвогуле, у такіх выпадках трэба не відосы публікаваць, а званіць у міліцыю. Ну а затым жанчыну прымусілі зняцца ў пакаяльным відэа і прасіць прабачэння за ўкід недаставернай інфармацыі. Мала беларусам сваіх спецслужбаў. Дык цяпер іх дапытваюць яшчэ і чужыя. Апошнім часам беларусы, якія ехалі з Польшчы ў Калінінград, сутыкнуліся з паглыбленым даглядам і размовай з прадстаўнікамі расійскіх спецслужбаў. Яны таксама правяраюць тэлефоны і звяртаюць асаблівую ўвагу на тых, хто доўга не быў у Беларусі альбо працуе ці вучыцца за мяжой. Пакуль Лукашенко гастралюе па далёкіх краінах, беларускія сяляне просяць у яго дапамогі. Жыхар Мёрскага раёна запісаў відэазварот, у якім цікавіцца, як жыць работнікам мясцовай гаспадаркі, якую ліквідуюць. Александр Григорьевич, обращаюсь к вам. Как, я не знаю, женщины попросили к вам обратиться. Колхоз ясно развалили. Развалили, в буквальном смысле развалили. Нету ни работы у женщин, ничего. Вот вы мне подскажите, как, куда, какую женщину устроить на работу? Так как у вас тарифы по 100% ставки, ну куда, вот какую женщину? А у всех семьи, у всех дети, и у всех как-то надо, растить, годовать, как говорится, по-вашему, по-батькову. Ну, извините, если со мной что-то завтра случится, то это случится со мной. Извините. На справе пытанні мужчыны хоць і гучаць блытана, але ж з'яўляюцца вельмі сур'ёзнымі, бо тое язна гэта толькі адна з амаль 20 беларускіх гаспадарак, якія сёлета збанкрутавалі альбо былі ліквідаваныя. Куды ісці людзям і дзе шукаць новую працу, як бачым, ніхто не ведае. Вось такія вынікі бясконцага ратавання сяла Лукашэнкам і яго паплечнікамі. У Беларусі з'явіцца свой аўтамабіль пад маркай «Зубр». Але ж, як звычайна, ёсць непрыемны нюанс. Па-першае, на самай справе той «Зубр» — гэта кітайская машына «Фэнтинг», толькі з іншым лагатыпам. Збіраць машыны будуць на заводзе «Юнісан», і ўсяго заяўленыя 5 мадэляў, якія будуць каштаваць ад 60 тысяч беларускіх рублёў. На аўтамабілі адразу ж прапануюць крэдытную праграму тэрмінам да 10 гадоў са стаўкай за ўсё ад 1,9% гадавых. Усё гэта выглядае прыгожа, але ж ёсць яшчэ адно але, бо беларусам прыйдзецца нармальна так пераплаціць. Для разумення, топавая мадэль у лінейцы так званага беларускага брэнда — гэта «Зубр Рэлікт». Цэны на яго пачынаюцца 79 900 рублёў, што каля 27,5 тысяч даляраў па бягучым курсе. А вось у Кітаі «Зубр Рэлікт» — гэта «Фэнтинг Т5 Эво», і там цэны на такую машыну пачынаюцца ад 17 тысяч даляраў. Самая танная мадэль «Зубр Легенда» абыдзецца беларусам як мінімум у 59 900 рублёў, што складае каля 20,5 тысяч даляраў. У Кітаі ж такая мадэль каштуе ў разы менш, у раёне 12 тысяч даляраў. Фантастычная знаходка адшукалася ў чарнобыльскай зоне. Там адкрылі незвычайны чорны грыб, які сілкуецца радыяцыяй. Прычым грыб быў знойдзены непасрэдна на канструкцыях разбуранага 4-га энергаблока чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Аналіз паказаў, што гэты від грыбоў валодае унікальнай здольнасцю выкарыстоўваць энергію іанізуючага выпраменьвання для падтрымання росту і метабалізму. Навукоўцы лічаць, што ключавую ролю тут адыгрывае меланін — цёмны пігмент у сценках
нейронных клетак. Мяркуецца, што ён працуе як біялагічная сонечная батарэя, паглынае радыяцыю і ператварае яе ў хімічную энергію, якую грыб можа выкарыстоўваць для жыцця. Хоць дакладны механізм так званага радыёсінтэзу яшчэ патрабуе пацвярджэння, але эксперыменты паказваюць адназначна. Радыяцыя не толькі не шкодзіць гэтаму грыбу, а якраз наадварот, толькі паскарае яго рост. Гэта ставіць пад сумнеў традыцыйны погляд, што іанізуючае выпраменьванне заўсёды знішчальна дзейнічае на жывыя арганізмы. Дзікая гісторыя адбылася ў Мінску. Мужчына забіў сваю сяброўку проста ў дзень яе нараджэння. Яны святкавалі разам, выпілі і ў нейкі момант пасварыліся, пасля чаго госць схапіў нож і накінуўся на імянінніцу. Затым ён прыйшоў у сябе і сам выклікаў медыкаў і міліцыю. Жанчына сканала на месцы, а забойцу затрымалі і цяпер судзілі. Мужчына атрымаў 17 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Трагікамедыя адбылася ў Смаргонскім раёне. Там мужчына заўважыў, што з яго банкаўскай карткі зніклі грошы і пайшоў у міліцыю, бо падумаў, што стаў ахвярай махляроў. Але ж праверка паказала, што картку цішком узяла жонка і без дазволу зрабіла некалькі пакупак. Цяпер сямейныя разборкі працягнуцца ў судзе, бо на жанчыну завялі крымінальную справу за крадзеж. Жаданне кульнуць лішнюю чарку скончылася для жыхара Верхнядзвінскага раёна вельмі кепска. 62-гадовы мужчына піў некалькі дзён, а калі ўсё скончылася, то ён вырашыў не ісці ў краму, а дагнацца вадкасцю для мыцця шкла. Неўзабаве яму стала кепска, і пенсіянер расказаў усё жонцы, якая пазваніла медыкам. Гора п'янтоса забрала хуткая, але выратаваць яго не змаглі, і мужчына сканаў у бальніцы. Беларуская пенсіянерка засталася на вуліцы праз сваю даверлівасць. 76-гадовую мінчанку ўзялі ў абарот махляры. Спачатку з яе выцягнулі асабістыя звесткі, а затым угаварылі паставіць на тэлефон праграму аддаленнага доступу, заявіўшы, што яе даныя выкарыстоўваюцца злачынцамі. Пад выглядам дапамогі ў аперацыі сілавікоў махляры прымусілі жанчыну перавесці ім 9 000 беларускіх рублёў, а пазней пенсіянерцы паведамілі, што яе кватэра ў Мінску нібыта выстаўленая на продаж ашуканцамі і парэкамендавалі хутка аформіць угоду, каб выратаваць маёмасць. Сваю ахвяру аферысты раскручвалі на працягу 3 месяцаў, і вынік атрымаўся вельмі сумным. Пенсіянерка прадала жыллё і перадала кур'еру ашуканцаў амаль 63 000 даляраў, застаўшыся такім чынам і без кватэры, і без грошай. Вакансія гродзенскага мясакамбіната выклікала сапраўдны аншлаг. Прадпрыемства абвясціла, што шукае намесніка гендырэктара на зарплату ў 40 000 беларускіх рублёў. Прычым прэтэндэнту дастаткова было мець толькі 5-гадовы вопыт аналагічнай працы і вышэйшую адукацыю. Жадаючыя абарвалі тэлефоны камбіната, але ж аказалася, што ў аб'яву закралася прыкрая памылка, і пры публікацыі дадалі лішні нолік. На самай справе зарплату прапануюць не 40 000, а ўсяго толькі 4. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.